У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. Сёння мы адзначаем урачыстасць звеставання Пана. Ахвяра святой імшы складаецца. Молімся у наступных інтэнцыях, молімся за памерлага Андрэя Гурбо і за ўсіх памерлых сем'яў Гурбо і Юнцевіч. Пане Божа, дазволь, каб яны былі далучаныя да шэрагу адкупленых Тваіх і маглі вечна сузіраць і праслаўляць Цябе ў небе. Давяраем доброму Богу памерлых Яніна Скурат і ўсіх памерлых сям'і Скурат, Варакса, Кавалеўскіх, каб добры Бог прыняў іх у сваё валадарства. А каб мы маглі годна скласці на свяцейшую ахвяру, перапросім Бога за нашыя грахі. Спавядаюся. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над намі. Хрысте, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хвала на вышынях Богу. Молімся. Боже наш Ойче, Ты пожадаў, каб Твой спрадвечны Сын прыняў чалавечае цела ва ўлоне Дзевы Марыі. Учыні, каб усе, хто вызнае Яго як сапраўднага Бога і сапраўднага чалавека, атрымалі ўдзел у Яго боскай натуры, які з Табой жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Читання книги пророка Ісаї. У тыя дні Пан промовіў да Ахаза такімі словамі: «Прасі Пана, Бога твайго, каб даў табе знак, ці глыбока ў адхлане, ці высока ў гары». Але Ахаз адказаў: «Не буду прасіць і не буду выпрабоўваць Пана». Тады сказаў Ісая: «Паслухайце ж, дом Давідаў, ці мала вам, што дакучаеце людзям, дык вы яшчэ дакучаеце майму Богу. Таму Пан сам дасць вам знак. Вось дзева зачне і народзіць сына, і дасць яму імя Эмануэль, што значыць Бог з намі». Гэта Слово Божие. Прыходжу, Божа, споўніць Тваю волю. Хочу, Божа, споўніць Тваю волю. Ахвяры прынашэння Ты не пажадаў, але Ты адкрыў мне вушы. Усе спаленне ахвяры за грэх Ты не патрабуеш. Тады сказаў я: вось іду.
приходжу, Боже, ніць Твою волю. У початку книги написано про мяне, я пожадал исполнять Твою волю, и Твои законы живут у сердце моим. Я обвещал Твою справедливость на великим сходе, и не закрывал в уснов своих, Ты это ведаешь, о Пане. Приходжу, Боже, исполнить Твою волю. Справедливость Твою не ховал я в сердце своим, я обвещал Твою верность и Твое исполнение. Я не таю Твоей милосердности и верности перед великой громадой. Приходжу, Боже, исполнить Твою волю. Читання послання до Габреїв. Брати, немагчыма, каб кроў быкоў ды казлоў знішчыла грахі. Христос прыходзіць у свет і кажа: ахвярай прынашэння ты не захацеў, але цела падрыхтаваў мне. Усе спаленні ахвяры за грэх не даспадобы табе. Тады я сказаў: вось іду, як у пачатку кнігі напісана пра мяне, каб выканаць волю Тваю, Божа. Перад гэтым ён сказаў: ахвяраў і прынашэнняў і ўсеспаленняў і ахвяраў за грэх, якія прыносяцца паводле закону, ты не захацеў і не ўпадабаў. Пасля ён сказаў: вось іду, каб выканаць волю Тваю. Адмяняе першае, каб устанавіць другое. Паводле гэтай волі мы раз і назаўсёды освяченные ахвярою тела Иисуса Христа. Это Слово Божие. Хвала Тебе, Володар веков, хвала Тебе, Володар веков. Слово сталося телом и поселилося меж нами, и бачили мы славу Ягоную. Хвала Тебе, Володар веков. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia pawodle Luki. У той час Бог послав анёла Габрыеля ў горад Галілейскі, які называўся Назарет, да дзевы, заручанай з мужам па імені Юзаф, з дому Давіда, а імя дзевы Марыя. Анёл, увайшоўшы да яе, сказаў: «Вітай, поўная ласкі, пан з табою». Яна ж збянтэжылася ад словаў ягоных і разважала, што гэта за прывітанне. І сказаў ёй анёл: «Не бойся, Марыя, бо знайшла ты ласку ў пана. І вось зачнеш ва ўлоне сваім і народзіш сына, і дасі яму імя Jesús. Ён будзе вялікі і будзе названы сынам найвышэйшага. І дасць яму пан Бог трон Давіда, бацькі ягонага, і валадарыць будзе над домом Якуба вечна, і валадарству яго не будзе канца». А Марыя сказала анёлу: «Як станецца гэта, калі я мужа не ведаю?» Анёл сказаў ёй у адказ: «Дух Святы сыдзе на цябе, і моц найвышэйшага ахіне цябе. Таму і народжанае святое будзе названа Сынам Божым. Вось і Альжбета, сваячка твая, яна зачала сына ў старасці сваёй, і ёсць ужо на 6-м месяцы тая, якую называлі бясплоднай. Бо для Бога няма нічога немагчымага». Тады Марыя сказала: «Вось я слуга пана, няхай мне станецца паводле твайго слова». І адышоў ад яе анёл.
Гэта слова Пана. Сядьце, калі ласка. Сёння за 9 месяцаў да ўрачыстасці Божага нараджэння мы адзначаем урачыстасць звеставання Пана. Урачыстасць, калі анёл Габрыэль прыходзіць да Панны Марыі і кажа, што яна зачне ад Духа Святога і народзіць доўгачаканага Месію, якога назавуць Христом. Христос значыць па-грэцку памазаннік, а Месія – гэта яўрэйскае слово, якое таксама азначае памазаннік. Сённяшняе свята – гэта не зусім марыйнае свята, гэта адно з хрыстовых святаў, але Багародзіца адыгрывае важную ролю ў гэтай сцэне звеставання, таму што магла б на словы анёла сказаць: «Не, я баюся, я не хачу прыняць на сябе гэтую ролю, бо гэта штосьці, што раней ніколі не адбывалася. Жанчына без удзелу мужчыны зачала б ад Духа Святога, магла б баяцца, што падумаюць іншыя людзі. Зрэшты, Юзаф хацеў аддаліць ад сябе Багародзіцу, бо не ведаў, як яна зацяжарыла. Але напэўна, Марыя адчувала страх, але адна справа адчуваць боязь, страх, а іншая справа дзейнічаць згодна з гэтым страхам. І яна не пайшла за сваімі пачуццямі, за сваімі эмоцыямі, але была гатовая выканаць Божую волю. Яе словы: «Няхай так станецца паводле слова Твайго» – гэта для нас прыклад згоды на Божую волю. Мы часта маем нейкую сваю волю і Богу толькі прадстаўляем жаданні свае. Вось, Божа, Ты зрабі для мяне гэта, гэта, гэта і гэта. І калі так не атрымліваецца, то на Бога абураемся. Але калі так молімся, калі так прадстаўляем свае просьбы Богу, то атрымліваецца, што мы хочам, каб Бог быў нашым слугою. У мяне ёсць сваё нейкае жаданне, і Ты, Божа, гэта выконвай. Але насамрэч парадак у сусвеце такі ўстаноўлены, што калі мы умеем адкрыць Божую волю адносна нас, умеем гэтую волю зрабіць Божую сваёй, настолькі яе палюбіць, то тады Бог нам благаслаўляе, тады у нас атрымліваецца жыць так, як Бог хоча, так, як Ён устанавіў парадак у сусвеце. Хоць часамі Божую волю прыняць складана, можа быць, гэта і нейкія выпрабаванні, часамі трэба будзе і пацярпець, але у кожнага свой крыж. Але крыж дадзены па сілам, такі, які мы можам несці. Ёсць такая гісторыя, што адзін чалавек у сне убачыў, як ён ідзе. У сне ён убачыў, як завяршаецца ягонае жыццё, і як бы трэба з аднаго берага праз раку перайсці на другі бераг, і там ужо будзе Божае валадарства. Вось тут яго зямное жыццё, а там будзе Божае валадарства. І адзіны інструмент, адзіная рэч, дзякуючы якой чалавек можа перайсці на той бераг, гэта быў крыж. Чалавек заўважыў, што вакол яго ёсць многа розных крыжоў, і ён спрабуе адзін крыж пакласці, ён за кароткі. Другі крыж, ён за доўгі, можа быць, за цяжкі, яго цяжка падняць. І тут ён убачыў крыж, як ён вельмі пасаваў, каб з зямнога жыцця перайсці ў жыццё нябеснае. І выпадкова павярнуўшы гэты крыж, ён убачыў на ім сваё імя. Прачнуўшыся, ён зразумеў, што якія б ні былі выпрабаванні, спачатку Бог дае сілы. І калі ў гэтай сілы просім у Бога, то можам гэтае выпрабаванне перанесці. У Багародзіцы не было так, што нам можа здавацца, што яна ўжо нарадзілася адразу такой святой, што цяжкасцяў у яе не было і не было спакусаў. Былі спакусы, былі цяжкасці,
не ўчыніла, мы ведаем, ніводнага граху, але, напэўна, калі так падумаць, якое гэта было жыццё складанае. Тут і анёл прыходзіць, яна будзе маці збаўцы без удзелу мужчыны, і потым няма дзе нарадзіць нармальнае дзіця, трэба ўцякаць у Егіпет, потым дзіця згубілі, калі было падлеткам, яны ішлі ў Ерусалім на свята Пасхі, са свята Пасхі. Потым многія не хочуць прыняць навуку Хрыста і на яе вачах заб'юць пана Езуса. Ва ўсіх гэтых сітуацыях магла сказаць: «Усё, я больш не вытрымліваю, апусціць рукі». Але гэтага не зрабіла, і гэтага ад панны Марыі вучымся вернасці і ўменню распазнаць Божую волю. Амен. Зараз будзем чытаць, маліцца сімвал веры. На словы «і ўцелавіўся» не схіляем галаву, як заўсёды, а укленчым на свята звеставання і на свята Божага нараджэння. На словы «і ўцелавіўся» кленчаць людзі. Веру ў адзінага Бога. Згадваючы звеставанне Найсвяцейшай Панні Марыі, праз яе заступніцтва ўзнясём нашыя просьбы да міласэрнага Бога, які пажадаў спаслаць нам свайго Сына. Молімся за святога Айца, каб яго апостальскае служэнне спрыяла духоўнаму адраджэнню Касцёла. Цябе просім. Молімся за ўсіх хрысціянаў, каб яны штораз больш пазнавалі таямніцы Езуса і дасканала выконвалі ягоную запаведь любові. Цябе просім. Молімся аб сапраўдным спакоі для ўсяго свету, каб людзі, пазбавіўшыся нянавісці, жылі ў любові і згодзе. Цябе просім. Молімся за ўсіх маці, каб яны з любоўю прынялі дар новага жыцця і для хвалы Бога выхавалі сваіх дзяцей. Цябе просім. Молімся за памерлага Андрэя Гурбо і за ўсіх памерлых сем'яў Гурбо і Юнцевіч. Пане Божа, дазволь, каб яны былі далучаныя да шэрагу адкупленых Тваіх і маглі вечна сузіраць і праслаўляць Цябе ў небе. Давяраем доброму Богу таксама памерлую Яніну Скурат і ўсіх памерлых сям'і Скурат, Варакса і Кавалеўскі. Няхай добры Бог прыме іх у сваё валадарства. Цябе просім. Молімся за нас тут прысутных, каб мы з радасцю умелі дзяліцца матэрыяльнымі дабротамі з патрабуючымі. Цябе просім.
Усемагутны і міласэрны Божа, выслухай нашыя малітвы і ўчыні, каб мы, умацаваныя прыкладам і заступніцтвам Найсвяцейшай Панны, Маці Твайго Сына, заўсёды паслухмяна выконвалі Тваю волю. Праз Хрыста, Пана нашага. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Усемогутный. Усемогутный Боже, уцелаўленне Твайго адзінароднага Сына стала пачаткам Касцёла, просім Цябе, прымі Яго дары і ўчыні, каб у гэтай урачыстасці ён з радасцю удзельнічаў у эўхарыстычнай таямніцы. Праз Хрыста, Пана нашага. Пан з вамі. Угору сэрцы. Падзякуем Пану Богу нашаму. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста нашага Пана. Нябесны пасланец абвясціў Марыі, што Твой Сын, каб збавіць чалавецтва, сам народзіцца сярод людзей. Найсвяцейшая Панна з верою прыняла Твоё Слова, праз таямнічае дзеянне Духа Святога зачала Сына і з любоўю насіла Яго ў беззаганным улонні. Ён споўніў абяцанні, дадзеныя Ізраэлю, і аб'явіўся народам як доўгачаканы збаўца. Праз Яго Твою веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашыя галасы далучыліся да іх, разам з імі усклікаючы. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, ўзяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць».
Гэта вялікая таямніца веры. Успамінаючы смерці з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай, Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча, усемагутны, у еднасці Духа Святога, вся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Памятаючы збавенныя запаведзі і Божым настаўленнем навучаныя, асмельваемся казаць: Ойча наш, просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні наše, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Пане Езу Хрысте, Ты сказаў апосталам Тваім: супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам. Просім, не зважай на грахі наše, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце бліжняму знак супакою. Баранку Божий, вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру ягоную.
Вось Дзева зачне народзіць сына і дасць яму імя Эммануэль. Молимся.
Добры Божа, няхай удзелу эўхарыстычнай ахвяры, умацуе ў нашых сэрцах веру ў Езуса Хрыста, які быў зачаты з Панны Марыі, каб мы заўсёды вызнавалі, што Ён сапраўдны Бог і сапраўдны чалавек, і праз моц Яго ўваскрасення увайшлі ў вечную радасць, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Захвочваем сёння распачаць удзел у малітве на працягу 9 месяцаў за дзіця, якому пагражае аборт, так званае духоўнае усынаўленне. Гэтыя буклеты можна ўзяць пры ўваходзе ў касцёл. На стале дома запаўняем буклеты. Тут напісана, якія малітвы трэба чытаць кожны дзень. Тую частку, якую трэба адрэзаць, то пакідаем там на стале, у гэтым кошыку. Гэта вельмі важная малітва, вельмі актуальная, таму што шмат дзяцей, зачатых бацькі, якіх разважаюць над тым, ці захаваць ім жыццё. Таму заахвочваем, можа быць, хтосьці ніколі такога не рабіў, не маліўся на працягу 9 месяцаў ад урачыстасці звеставання да ўрачыстасці Божага нараджэння, але варта заўсёды паспрабаваць, пачаць, і я думаю, што Бог паглядзіць прыхільна на нашае грамадства, якое моліцца за ненароджаных дзетак. У пятніцу вечарам пачынаюцца рэкалекцыі ў нашай парафіі. Яны будуць працягвацца ў суботу і ў нядзелю, таму глядзіце на расклад рэкалекцыі і актыўна ў іх удзельнічаеце. Асабліва гэта добры час для споведзі, бо шмат магчымасці, ёсць і некалькі святароў, і працяглы хранаметраж, скажем так, вызначаны на споведь. Можна паспавядацца больш глыбока, святар больш часу можа прысвяціць на споведь, даць нейкую навуку, якая дапаможа плённа перажыць гэты великапостны перыяд. Пан з вамі. Няхай вас благаславіць і сцеражэ, захавае ад усялякага зла Бог усемагутны Айцец і Сын і Дух Святы. Ідзіце ў супакоі Хрыста.